Расскажи, што з нашым класам піша Павал з Тель-Авіва. Цяжка выжыць гэтым часам, каб сумленна і шчасліва. Расскажи, што за нашым класам чэсць у шведскім парнаклубе. Зарабляе шмат сам-насам тым, што ўсе сам-насам любяць, тым, што ўсе сам-насам любяць. Грамадзянамі Канады хутка будуць Пётр і Кася, Ян у Францыі, да ўрады Вася у Штатах засталася, Марта з двойняй пад Варшавай, цераз месяц будзе трэці, час валіць з такой дзяржавай. Ім нічога тут не свеціць, ім нічога тут не свеціць. Магда з'ехала з іспанцам і ў Мадрыдзе медсестрою, а маце два паганцы стабільнай забілі зброі. Марта сябравала з Юркам, што быў зоркай школьнай сцэны. Юрка добрым стаў хірургам, але брат яго скрыў вены, але брат яго скрыў вены. Філ стаў фізікам, вядома, і ў Маскве зрабіў кар'еру. Кожны год бывае дома сябра нашаму прэм'еру. А Міхась у турмах высах, бо не стаў страляць у Стася. Я ж складаю жыццяпісах, вось і ўсе, хто быў у класе, вось і ўсе, хто быў у класе. Хтосьці заехаў, хтосьці ў Польшчы, хтосьці заўтра ў дарогу, хтосьці ўжо даўно нябожчык, хтось жывы і дзякуй Богу. Я збіраў усіх старанна, я праводзіў паралелі і высыпаў соль на раны. Раны моцна не балелі, раны моцна не балелі. Што са мной, пра што я мару, памяць мучае старая, быццам мацае іх твары, ды ўсляпую паўтарае усе дзіцячыя абліччы, ды малюнак нетрывалы. Я ж чакаю, хто пакліча ў хованкі ці ў выбівалы, хованкі ці ў выбівалы. Прарастаючы паволі, кожны цягне, што ёсць сілы лісця, парасткі і голля, ад калыскі да магілы. Каранямі з таго свету, хтосьці ўправа, хтосьці ўлева. Аж не верыцца, што гэта ўсё адно і тое ж дрэва, всё одно і тое ж дрэва.